Вітанкі, я Паша, а гэта Таша. Мы стваральнікі студыі агучвання «Гаварун». Калі мы даведаліся, што ў нас будзе дзіця, то задумаліся, а як яго выхаваць па-беларуску. І вырашылі самі агучваць кіно і мульты па-наску. І вось праз 9 гадоў у нас свая студыя, дасведчаная каманда і сотні агучаных мультфільмаў. Па-беларуску загаварыў Мікі Маус, Бен і Холь, Пэтсон і Фіндус, Мама, Му з Крумкачом і многія іншыя. Большасць мультфільмаў знаходзіцца ў свабодным доступе на YouTube-канале «Гаварун мультфільмы па-беларуску». Такім чынам, мы папулярызуем беларускую мову сярод дзяцей па ўсім свеце. А каму трэба больш, афармляйце платную падпіску. Яна дае доступ да закрытых відэа і эксклюзіўных бонусаў. Кшталту ўдзелу ў выбары кантэнту ці наведвання прыватнага кінаклубу. Афармляйце падпіску на зручную суму на нашым сайце. Там усё проста і зразумела. Пасля завяршэння вам адкрыецца пашыраны функцыянал сайта і запрашэнне ў прыватны тэлеграм-канал. Але ж кіно мы таксама агучваем. Зазірніце на сайт у раздзел «Дарослым», вам спадабаецца. Яшчэ вы можаце паўдзельнічаць у агучванні самастойна альбо з сябрамі, набыўшы падарункавы сертыфікат. Выбірайце кавалак з любімага фільма і прыходзьце да нас у студыю. Таксама дапаможам з відэамантажом, перакладам і гукаапрацоўкай вашых відэа. І памятайце, падпіска на «Гаварун» – гэта ваш білет у сямейны онлайн-кінатэатр і ўнёсак у распаўсюд беларускай мовы.